Славамір Мэнсан прасмажвае галоўных кандыдатаў на прэзідэнцтва Польшчы Рафала Часкоўскага і Караля Наўроцкага. І Караль Наўроцкі падпісаў усе пастулаты Славаміра Мэнсана. Рафал Часкоўскі нічога не падпісаў, але потым пашоў з Славамірам Мэнсанам у бар піць піва. Што адбываецца? Гэта рэакцыя на два галоўныя стрымы перад другім турам. Гэта падкаст зроблена ў Польшчы, з вамі зноў Максім і Кірыл, і мы пачынаем. Па парадку. Караль Наўроцкі у Славаміра Мэнсана. Што там было? Саму ідэю ўвогуле гэтых размоваў я сапраўды лічу вельмі файнай. Вось яна нам шмат чаго новага паказала пра усіх, дарэчы, і не толькі пра Караля Наўроцкага і Рафала Часкоўскага, але і пра Славаміра Мэнсана. Вось, і, дарэчы, тут таксама можна сказаць, што ён адзін з галоўных пераможцаў увогуле ўсей гэтай задумкі. Калі гаворка пра Караля Наўроцкага, першае, што трэба было б сказаць, тое, што ён сапраўды выстаяў. Вось, гэта не было лёгка, гэта трэба падкрэсліць, бо прасмажка, гриляванне, так, у Славаміра Мэнсана выглядала даволі сур'ёзна, пытанні былі сапраўды сур'ёзнымі, і ў шмат якіх месцах Славамір Мэнсан нават, скажем так, загнаў Караля Наўроцкага ў пастку. Ну і гаворка, канечне, ішла па падпісанні так званай дэкларацыі Торунскай, ось так гэта назваў Славамір Мэнсан, бо ўсё гэта адбывалася, канечне, ў Торуне, у горадзе, адкуль паходзіць і дзе жыве Славамір Мэнсан. Гэта вось тыя самыя 8 пунктаў, пра якія мы казалі яшчэ вось у нашым эфіры ў сераду. І Караль Наўроцкі падпісаў усё. Вось, і на гэты конт ёсць меркаванні вельмі розныя. Якія, напрыклад? Па-польску гэта называецца хоўдленне, то бок гэта, скажем так, васальная прысяга. Вось, і многія каментатары сказалі, што вось яно менавіта так выглядае. Бо ён не спрабаваў амаль што, бо там ўсё-такі былі нейкія моманты, дзе ён гэта рабіў, але ён амаль што не спрабаваў падыскутаваць. Яму далі 8 пунктаў, і ён забавязаўся іх выконваць. Па шчырасці, я не асабліва веру ў выкананне ўсіх 8 пунктаў, ну, але добра, гэта ўжо маё асабістае меркаванне. Было таксама парачку момантаў, дзе проста гэта выглядала крыху смешна. Ну, канечне, гэта той самы няшчасны кадастравы падатак. Усю гэтую кампанію Каралю Наўроцкаму вельмі не шансуе з пытаннямі адносна кадастравага падатка. Бо я думаю, што тыя нашыя гледачы, якія ўжо здолелі паглядзець гэтую размову, бачылі, што нават у прамым эфіры ў Славаміра Мэнсана Караль Наўроцкі змяняў сваё меркаванне наконт гэтага падатку. То ён яго падтрымлівае, то ён яго не падтрымлівае. Нават Славамір Мэнсан у нейкі момант сказаў, што спадар Караль, вы здолелі змяніць сваё меркаванне цягам 2 хвілін. Толькі што вы прысягнулі, што не будзеце, а цяпер вы будзеце ўводзіць новыя падаткі, так? Але агулам, усё ж такі, гэтая размова была добрай і вартаснай, і мае брава, перадусім, для Славаміра Мэнсана за тое, што ён гэта арганізаваў. Слухай, давай яшчэ пройдземся па некаторым момантам. Акрамя таго, што яны абмяркоўвалі вось гэтыя 8 пунктаў, якія Караль Наўроцкі потым падпісаў, яшчэ ад Славаміра Мэнсана былі пытанні наконт мяшкання. Бо Мэнсан моцна крытыкаваў Наўроцкага, і ён спытаў яго ў прамым эфіры пра гэта. Так, увогуле трэба пазначыць, як выглядаў пачатак гэтага пытання, бо як толькі Славамір Мэнсан даў зразумець, што ён хоча паразмаўляць наконт кавалеркі, то Караль Наўроцкі азірнуўся, так паглядзеў на сваіх штабоўцаў, членаў штабу, якія сядзелі там у студыі, і на твары проста было напісана «help». Вось, было вельмі выразна бачна, што ён вельмі дэнервуецца наконт гэтага пытання. Гэта можна ацаніць вельмі па-рознаму, бо з аднаго боку ён можа быць дэнерваваным, бо проста яго дэнервуе гэтае пытанне, бо яго дасталі гэтым пытаннем цягам апошніх парачкі тыдняў, альбо проста ў гэтым пытанні таксама, ўсё ж такі не ўсё зразумела. Дарэчы, Славамір Мэнсан сказаў, што яго не пераканалі тлумачэнні Караля Наўроцкага пра кавалерку. Другі момант, які вельмі абмяркоўваўся пасля гэтых дэбатаў, размовы, можна па-рознаму назваць, гэта тое, што Славамір Мэнсан, калі паціснуў руку Каралю Наўроцкаму на развітанне, не ўстаў з крэсла. Што ты сам пра гэта думаеш? Па шчырасці, я магу толькі параўнаць на кантрасце. Калі учора скончылася размова паміж Рафалам Часкоўскім і Славамірам Мэнсанам, то яны абодва ўсталі і паціснулі рукі. У той жа час, калі Караль Наўроцкі скончыў
размаўляць, то Славамір Мэнсон просто падаў яму руку і нават асабліва ў ягоны бок не паглядзеў, бо гэта было вось так просто так у бок. Інтэрпрэтаваць гэта можна таксама па-рознаму, бо гэта ўсё залежыць проста ад нейкіх там суб'ектыўных ацэнак, так, таму гэта не нейкі там аналізаваць тут можна. Гэта з'яўляецца нейкім выразам сімпатыі, так, вось, што з гэтым чалавекам яму было больш прыемна паразмаўляць, і ён больш з ім пагаджаецца, магчыма. Вось, але гэта толькі суб'ектыўная ацэнка, нішто. Окей, давай крыху пра агульныя, магчыма, яшчэ ўражанні ад сустрэчы Караля Наўроцкага, яго прасмажкі. У мяне было 100% адчування гэта того, пра што, магчыма, ты сказаў на пачатку, што Караль Наўроцкі прыйшоў такі на паклон быццам да Славаміра Мэнсана. Вось гэта Ён і ёсць усю- той самы хоўд ленны па-польску. Так. І вось, і ён усю размову выглядаў так, быццам бы хоча проста неяк вось падлагодзіць, падсласціць выбаршчыкам Славаміра Мэнсана. І вось, на мой погляд, гэта не выглядала як нейкая прэзідэнцкая размова, бо хутчэй ён у такой слабай пазіцыі прыйшоў прасіць галасы. Вось, і як мне бачылася, што Мэнсон на 100% адчуваў гэта, і таму ён вёў сябе так вось бадзёра. Па Мэнсону было бачна, што ён проста мае неверагодны кайф увогуле ад гэтага ўсяго. Ось, гэта было бачна і па ягоных пытаннях, і па тым, што ён казаў, і увогуле па ягоным выразе твару, так? Ось, было вельмі бачна, што ён упіваецца гэтым усе. Ось, і, яно не дзіўна. Слухайце, тут, не глядзіш на тое, што ён заняў 3-е месца, тыдзень пасля першага тура выбараў, ён працягвае быць у топе ўсіх навінаў, ён будуе сваю пазіцыю, у яго ўсё сапраўды вельмі добра. І ён як кандыдат у прэзідэнты, ўжо не, адстойвае інтарэсы сваіх выбаршчыкаў. Гэта ўвогуле нешта неверагоднае, бо ён не патрапіў у другі тур з аднаго боку, з іншага боку ён усё яшчэ адстойвае інтарэсы. Я хацеў бы яшчэ дадаць парачку слова пра Караля Наўроцкага. Гаворка пра тое, што падчас усёй гэтай размовы Славамір Мэнсон, у мяне прынамсі было такое адчуванне, што ён падпісвае дэкларацыю ўступлення ў канфедэрацыю. Гэта па-першае. Па-другое, ён максімальна, наколькі гэта магчыма, адрэзаў сябе ад правай справядлівасці. То бок Караль Наўроцкі. Караль Наўроцкі. Амаль што ўся размова выглядала так, што усе папярэднія 8 гадоў кіравання правай справядлівасці былі увогуле адной вялікай памылкай. А Матэўш Маравецкі увогуле павінен быць выключаны з правай справядлівасці. Так я магу зразумець тое, што казаў Караль Наўроцкі. Канечне, наколькі гэта ягоныя сапраўдныя погляды, а наколькі гэта проста палітычная гульня перад другім турам, вось, паглядзім у найбліжэйшым часе. А як ты думаеш, вось гэтыя нападкі на Маравецкага, гэта праз тое, што канфедэраты яго не любяць ці нешта іншае? Канфедэраты максімальна не любяць Матэўша Маравецкага. І канфедэраты, і, дарэчы, прыхільнікі Гжэгаджа Браўна. Ось, бо Матэўш Маравецкі, ён, па-першае, адказны за тое, што адбывалася ў 20-22 годах, калі была пандэмія COVID-19. І яшчэ другая прычына тое, што Матэўш Маравецкі, скажем так, не асабліва яго любілі за тое, што ён быў так званым банкстарам, бо ён былы банкір. Так, ён вельмі багаты чалавек, былы банкір, адказны за многія, скажем так, банкіры, як у разуменні многіх людзей, адказныя за многія беды ў нашым жыцці. Тое, што ў нас няма кватэр власных, напрыклад, і крэдыты вялікія. Напрыклад, вось гэта. Окей, тады пераходзім да сустрэчы ці грылявання, як сам гэта называе Славамір Мэнсон, Рафала Часкоўскага. Што цябе ўразіла? Па-першае, хацеў бы сказаць, што упершыню падчас гэтай прэзідэнцкай кампаніі Рафал Часкоўскі паказаўся ў такой форме і паказаў прэзідэнцкі фармат. Гэта сапраўды першы раз. Цягам гэтых 1,5 гадзіны мы пабачылі чалавека, які сапраўды мае досвед, і ён не прыйшоў на паклон. І гэта я бачу па каментарах проста людзей нават у том жа Твіттэры, што гэта ўжо было проста якасная розніца ў гэтай размове. Ён прыйшоў і адразу пазначыў, што ён хоча дыскутаваць. І гэтыя 1,5 гадзіны гэта была жывая дыскусія паміж двумя людзьмі, якія шмат чым разбіраюцца, так, і шмат што ведаюць, і яны абменьваюцца сваім досведам і прабуюць пераканаць адзін аднаго. Галоўнае слова, напэўна, якое я чытаў вось у нейкіх водгуках на гэтую пражарку у дачыненні да Рафала Часкоўскага, гэта слово асертыўны. То бок ён сапраўды прыйшоў не на паклон,
а паказваць свае погляды. І не тое, каб змагацца за іх, я б сказаў, што абгрунтоўваць. То бок Вось ён гэта і ёсць тая самая дыскусія, так. так, і ён намагаўся зразумела знайсці нешта падобнае ў поглядах, нейкія вось супольныя кропкі, але і паказваў, чым яны адрозніваюцца. Ну, мне падаецца, што вось вельмі выразна гэта было бачна на пытанні Украіны і НАТО, дзе Рафал Часкоўскі спачатку паказаў, чым яны падобныя за словамі Мэнсонам, а потым ужо адстойваў свае інтарэсы. Гэта было, дарэчы, у шматлікіх там пытаннях. Вось яны напрыканцы пагадзіліся ў 4 з 8 гэтых пунктаў, так вось, але нават у гэтых 4 пунктах там таксама Часкоўскі з Мэнсонам навешалі шмат такіх падпункцікаў падчас сваёй дыскусіі. Вось таму гэта размова была зусім іншая. Дарэчы, вось што яшчэ варта пазначыць. Падчас таго, як я учора глядзеў размову Часкоўскага з Мэнсонам, я зразумеў, што ў кампаніі Часкоўскага адбыўся нейкі разварот. Гэта стала бачна яшчэ падчас дэбатаў у пятніцу, але не настолькі выразна, а учора стала зразумела канчаткова. Карл Навроцкі, калі прыйшоў да Мэнсона, ён прыйшоў змагацца за галасы канфедэрацыі. У той жа час Рафал Часкоўскі, калі прыйшоў у гэтую студыю, то перадусім ён змагаецца за мабілізацыю свайго электарату і за мабілізацыю тых людзей, якія не прыйшлі галасаваць 1 чэрвеня. Я бачыў даследаванне, што прыкладна 1,5 мільёна выбаршчыкаў трэцяга шляху, якія прагаласавалі за гэтую кааліцыю ў 23 годзе, 18 траўня засталіся дома. Нічога сабе. 1,5 мільёна. Гэта прыкладна 7,5% галасоў на выбарах. Вось гэтых людзей трэба мабілізаваць. Учора падчас гэтай размовы Рафал Часкоўскі спрабаваў і паказаць тыя пункты выбаршчыкам словамі Мэнсона, у якіх ён пагаджаецца. Паказаў вельмі глыбока і адкрыта свае погляды на іншыя пункты, з якіх дзе яны не пагаджаюцца, і абгрунтаваў чаму. Гэтым чынам ён, па-першае, прынамсі частку людзей, вось словамі Мэнсона, захацеў перацягнуць на свой бок, але проста зразумела, што ён не можа там знайсці вельмі шмат прыхільнікаў для сябе, так, то калі гэта будзе 1/3, гэта будзе проста ўжо неверагодны поспех. Адначасова з гэтым ён спрабаваў дэмабілізаваць частку электарата Мэнсона, паказваючы, глядзіце, вось я не д'ябал. Мы ўсе ў дадзены момант, кожны з нас, жывем у нейкім пузыры. Вось людзі, якія, напрыклад, выбаршчыкі Карла Навроцкага, яны глядзяць толькі Рэпубліку, вось яны ўвогуле не ведаюць, што адбываецца ў другіх медыях, ну, прынамсі, вялікая частка з іх. Напрыклад, прыхільнікі словамі Мэнсона таксама не асабліва чытаюць, напрыклад, ліберальныя СМІ, ці тым больш левыя СМІ. У іх таксама ёсць свой нейкі пузыр. Вось, і таксама ў іншых людзей, так. Так вось, я лічу, што вось гэтымі сваімі дзеяннямі ён перадусім гуляе цяпер не на тое, каб захапіць як мага больш правацэнтрыстаў, скажам так, дзе асабліва яму няма што рабіць, а менавіта на мабілізацыю сваіх. Слухай, ну вось гэта, дарэчы, цікавы разварот, і я так разумею, што гэта была адна з галоўных прэтэнзій да Рафала Часкоўскага перад першым турам. Дарэчы, мы ў нашым падкасце таксама казалі, што яшчэ некалькі месяцаў таму, калі толькі пачыналася прэзідэнцкая кампанія, калі вось было бачна, што Рафал Часкоўскі са сваім штабам і ўвогуле платформа пайшла направа, так, і будзе спрабаваць вось тут лавіць новых выбаршчыкаў, так. Ужо ў той момант мы сказалі, што невядома, як гэта аукнецца напрыканцы кампаніі. Бо гэта можа згуляць на дэмабілізацыю менавіта прагрэсіўнага электарату, які можа даць яму перамогу. Так, бо падыход у штабе Часкоўскага быў такі. Вось, як мы казалі, дарэчы, падчас эфіру. Добра, мы вось будзем тут агітаваць за сябе, а гэта яны і так усё зразумеюць. Яны і так прыйдуць. І яны не прыйшлі. Ці былі нейкія слабыя моманты вось у адказах Часкоўскага? Бо мы яго хвалім, і быццам падаецца, што ў інтэрнэце яго таксама хваляць. Але ці сапраўды там усё так было добра? Вось было пытанне з цэнзурай свабодай слова, дзе увогуле мне было такое адчуванне, што ім цяжка дамовіцца паміж сабой. Таксама было яшчэ одно пытанне адносна правоў ЛГБТ. Так, вось, яны там таксама. Такое адчуванне было, што яны адзін аднаго ўвогуле не разумеюць у нейкі момант. Вось, адносна свабоды слова, скажем так,
вось тут не асабліва ўпэўнена сябе адчуваў Рафал Часкоўскі, але і прыклады, калі які я даваў Славомір Мэнсон, таксама былі вельмі скрайнымі. Тут, скажем так, магло бы быць на такі лёгкі мінус. Ну, там, умоўна кажучы, каб зразумелі тыя, хто не глядзелі, Славомір Мэнсон праводзіў прыклад, што там мужчыне сказалі, што ён быццам бы не можа нараджаць, за гэта там кагосьці пасадзілі на 3 гады, умоўна кажучы. І Ну, Рафал Часкоўскі... я просто з майго досведу магу сказаць так, што калі даюцца такія вельмі скрайныя прыклады, дзе даецца толькі сентэнцыя прыкладу, так што вось хтосьці сказаў гэта, і яго пасадзілі. Заўсёды трэба паглядзець падрабязнасці. Бо там можа быць усё абсалютна не так, як вось гэта падаецца ў канчатковым такім вельмі простым прыкладзе. Ну і Рафал Часкоўскі прыватна пра гэта і казаў, што давайце глядзець на больш нейкую шырокую практыку, не толькі вось нейкія скрайныя прыклады, і казаў, што важна, каб суд разбіраўся, а не ён як цэнзар там Рафал Часкоўскі ці цэнзар Славомір Мэнсон. Бо калі будзе адпаведны закон, будзе суд, які будзе разглядаць кожную справу. Ну, так яно і адбываецца насамрэч проста ў кожнай цывілізаванай краіне. Так, вось заўсёды павінен быць суд, які вырашае. Давай перайдзем да параўнання. Вось больш канкрэтна. Караль Наўроцкі, Рафал Часкоўскі, яны абодва схадзілі на прасмажку ад Славоміра Мэнсона. Што пра гэта можна сказаць? Ну, можна сказаць, што, па-першае, абодве гэтыя размовы былі сапраўды якаснымі і вельмі вартаснымі. Яны нам шмат чаго паказалі пра кандыдату. Дарэчы, вось гэта ж з гэтай размовы менавіта пайшла гэтая тэма з бойкамі ў лесе, так, у якіх удзельнічаў верагодны будучы прэзідэнт Польшчы. Вось, і, дарэчы, гэта адна з галоўных тэмаў, якая проста разляцелася паўсюль, так, і, ну, скажам так, я ведаю, як выглядала гэта ў Польшчы прыкладна 20 гадоў таму. І з гэтым была сапраўды вялікая праблема. Вось гэтая, па-польску гэта называецца уставка, па-расейску стрелка. Ну, бойкі футбольных фанатаў. Бойкі футбольных фанатаў ультраса. Пры гэтым гэта бойкі, дзе выкарыстоўваліся кастэты, біты, нажы, ланцугі. Людзі гінулі на гэтых бойках. Ну, адзначу толькі, што Караль Наўроцкі кажа, што ён змагаўся на кулаках як сапраўдны мужчына. Окей, ёсць прыклады, дзе гінулі людзі, ёсць прыклады, дзе паліцэйскіх дзесяткамі вывозілі в шпіталі, ёсць прыклады, дзе былі знішчаны, напрыклад, вакзалы, цягнікі. У той момант, калі я пераехаў у Польшчу, з гэтым яшчэ была праблема. Зараз я крыху супакоілася. Тады быў крыху іншы час. Можна сказаць, што кожны, ну, не кожны, але кожны мае нейкі скелет у сваёй шафе. Ось, кожны ў маладосці, хаця Караль Наўроцкі ўжо ў той момант не быў дзіцем. Ось, калі пацвердзіцца дадзенае, што гэта было нават у 2014 годзе, то яму быў 31 год. Гэта ўжо не дзіцё, ось, не юнак. Гэта дарослы чалавек. Окей, нават Дональд Туск, ён таксама прызнаваўся некалі, шмат гадоў таму, у 2007 годзе, калі не памыляюся, што ён таксама браў удзел у 80-х годах там, ці 70-х у падобных рэчах. Але пра што гаворка? Гаворка пра тое, што, па-першае, згодна з польскім заканадаўствам, гэта злачынства. Ёсць забарона на заканадаўчым узроўні удзелу ў такіх мерапрыемствах. Кара да 5 гадоў пазабаўлення волі. То бок гэта даволі сур'ёзнае злачынства, згодна з карным кодэксам. І пры гэтым увесь менавіта эстаблішмент звязаны з правам і справядлівасцю у некалькі дзён намагаецца нам даказаць, што гэта абсолютна нармальна. І я нават пісаў твіт на гэты конт, ось, і што цікава, таксама пабачыў, што і беларусы некаторыя не разумеюць гэта, ось, ну, але окей. Ведаеце, праблема не ў тым, што ён на гэтым удзельнічаў. Бо окей, удзельнічаў 20 гадоў таму, і хай так будзе. Ось, а праблема ў тым, што ён і ягоны штаб прыпадносяць гэта як нешта такое шляхетнае, вельмі крутое. Яны кажуць пра гэта так, быццам бы вось прэзідэнт павінен змагацца за краіну, і вось Караль Наўроцкі паказвае, што ён гатовы Я сабе змагацца. цяпер уяўляю, напрыклад, што праходзяць перамовы з Эмануэлем Макроном. І, напрыклад, Эмануэль Макрон не хоча на нешта пагадзіцца, і што зробіць Караль Наўроцкі? Здыме сваю кашулю і скажа, ну, давай, хадзі сюды, так? Мне здаецца, што гэта не тая рыса у прэзідэнта, якая для нас павінна быць найважнейшай. Усё ж такі павінны быць нейкія маральныя рамкі для галавы дзяржавы.
окей, ён можа мець такое мінулае, так, вось. І калі б ён сказаў, што так, я 20 гадоў таму удзельнічаў вось у такіх бойках, бо я быў фанатам такога-то, такога-то клубу футбольнага, але я не лічу гэта чымсьці добрым, ось, не падтрымліваю парушэнне дзейнага польскага заканадаўства, таму вось так. І шчыра, Окей. праблемаў Мгм. абсалютна не было. Чым яшчэ можна параўнаць вось гэтыя сустрэчы дзве? Менавіта з боку вось прэтэндэнтаў на прэзідэнцтва. Для Славоміра Месцена было бачна, што яму і адна сустрэча, і другая вельмі падабаюцца. Вось. Яму проста быў прыемны факт таго, што да яго прыйшлі, каб змагацца за галасы яго і ягоных выбаршчыкаў. Так? Гэта было выразна бачна і падчас размовы з Наўроцкім і Часкоўскім таксама. Э, з- Прынцыповая розніца гэта вось паміж тым, што адзін кандыдат прыйшоў і пагадзіўся проста практычна ін-бланко, так, то бок загадзя на ўсе пункты, скажем так. У той час другі кандыдат прыйшоў і пачаў дыскутаваць. Ось. Гэта галоўная розніца. І, канешне ж, Каролю Наўроцкаму значна бліжэй да выбаршчыкаў Славоміра Менцена і, канешне, падзел так ці інакш будзе на ягоную карысць. Гэта проста абсолютно зразумела. Нават там рабіліся такія анкеткі, так, ось, падчас стрымаў. І там прыкладна 61 на 39, 62 на 38. Вось прыкладна так на карысць Карля Наўроцкага. Гэта было і падчас першай сустрэчы, і падчас другой сустрэчы. Вельмі верагодна, што вось так прыкладна можа і падзяліцца канчаткова. Ну, вось я таксама хацеў дадаць, што з аднаго боку Каролю Наўроцкаму было прасцей пагаджацца і на пастулаты Менцена, і на тое, што ён кажа. Рафалу Часкоўскаму зразумеў, што яны больш за процілеглых палітычных поглядаў, але ўсё ж такі было выразна бачна, што Кароль Наўроцкі проста прыйшоў пагаджацца на ўсё. Нават ты мне скідваў мем, дзе Кароль Наўроцкі кажа: я згодны дзе падпісаць, і Славомір Менцен быццам бы адказвае, што я яшчэ нічога не прапанаваў. Ну так, Вось. ну насамрэч яно прыкладна так і выглядала. Так, у парачкі момантаў, вось, у парачцы момантаў ён падыскутаваў. Ну і крыху пра лічбы Славоміра Менцена. Яго канал на Ютубе сабраў больш за 1 мільён падпісчыкаў, падпісчыц. І гэта было ў прамым эфіры падчас размовы з Часкоўскім. Так. Так, і першы эфір сабраў на піке, мне падаецца, 320 ці 360 360 тысяч, Мгм. а другі эфір 630. Так, ці 620, ну, але карацей, з Рафалам Часкоўскім быў пабіты новы рэкорд. Я так разумею, што і першы быў таксама рэкордны. Вось таксама стрымы Славоміра Менцена паказвалі яшчэ і тэлевізіі, розныя каналы, то бок агулам, я думаю, што іх аўдыторыя была за 1 мільён, нават некалькі мільёнаў Я людзей. думаю, некалькі мільёнаў 100%. чалавек дакладна. Так. Адзіная вось яшчэ адна цікавая рэч, што тэлевізія Рэпубліка перарвала трансляцыю размовы з Карлем Наўроцкім, ось, недзе там у сярэдзіне. Ось. Чаму так адбылося? Незразумела. Але там было шмат крытыкі права і справядлівасці, таму ось. Ну, ўсё ж таки, Можна- гэта незалежнае медыа, мы ж не будзем наракаць. Гэта прыватныя незалежныя медыа, яны могуць вырашаць самі, што паказваць, што не паказваць. І напрыканцы давай крыху абмяркуем, што адбылося пасля сустрэчы Рафала Часкоўскага са Славомірам Менценам, бо падаецца, што гэта зараз галоўная тэма, нават вось не самі дэбаты. Што мы пабачылі? Радаслаў Сікорскі апублікаваў відэа у твітары, як яны п'юць піва ў бары Славоміра Менцена, Славомір Менцен, Рафал Часкоўскі, Радаслаў Сікорскі. Пачалася бура. Так, гэта была сапраўдная бомба, бо, здаецца, ніхто гэтага не спадзяваўся, бо проста нечакана. Радаслаў Сікорскі так апублікаваў відэа, дзе ўвесь штаб на Рафала Часкоўскага. Там было бачна і Віолю Папроцкую, там, здаецца, быў Славомір Нітрас, сам Сікорскі, што таксама, дарэчы, вельмі важна. Ось, бо апошнімі, асабліва апошні тыдзень, было шмат галасоў, што трэба было выбіраць Сікорскага. Гэта галасы былі проста паўсюль бачныя. І такая падтрымка на сапраўды вельмі важна. І гэта была проста сапраўдная бомба, і мне здаецца, што гэта перакрыла па сваёй бамбічнасці увогуле ўсё, што адбывалася цягам апошніх дзён. Вось, так як, напрыклад, мемная сітуацыя з тым, як Кароль Наўроцкі
спажывае падушачку з нікатынам, перакрыла проста ўсе дэбаты, якія адбыліся ў пятніцу. Таксама вось гэтая сітуацыя перакрыла гэтыя дзве размовы. Твоё меркаванне. Вось зразумела, што мы не ведаем 100% крыху канспіралогіі, але што гэта азначае? Я казаў у сераду нашым падпісчыкам пра дзве логікі захавання паводзінаў канфедэрацыі найбліжэйшым часам. І што першае з іх гэта тое, што тэарэтычна для канфедэрацыі можа быць некарысна, каб прэзідэнтам стаў Караль Наўродскі. Бо прэзідэнт Караль Наўродскі гэта азначае вялікае ўзмацненне права і справядлівасці. Права і справядлівасць будзе на проста гіганцкай вялікай хвалі. Вось. Яны дакладна цягам даслоўна некалькіх там тыдняў выйдуць ізноўку на першае месца, калі гаворка пра падтрымку сярод партый. Вось, бо яны так давольна стабільна апошнія паўгады, так, скажем так, 3% ніжэй за грамадзянскую кааліцыю пытанні. Ці гэта можна лічыць за тое, што, скажем так, такім чынам Славомір Мэнсэн паказаў сваю падтрымку? Паглядзім. Вось. Ёсць яшчэ тыдзень, паглядзім, што ён будзе рабіць далей. Дакладна такое відэа не публікуецца без ягонай згоды. То бок яго дакладна запыталіся. Дарэчы, Радаслаў Сікорскі, нам здаецца, яшчэ некалькі відэа публікаваў таксама з гэтага бару. Што цікава, там нейкім чынам быў прысутны таксама і Матэўш Маравецкі. Ось, калі яны сядзелі за столікам на сцяне над Радаславам Сікорскім вісела знакамітая пераробка партрэту Мікалая Каперніка, дзе твар Каперніка замянілі тварам Матэўша Маравецкага. Это такая карыкатура з часоў ковіду, так як мне здаецца. Конечно, што цікава, рэакцыя ў самой канфедэрацыі таксама, бо памятаем, што канфедэрацыя складаецца з двух вялікіх арганізмаў, так? Новая надзея, шэфам якой з'яўляецца Славомір Мэнсэн, так? І гэта рух нарадовы, вось, то бок нацыяналісты, шэфам якіх з'яўляецца Крыштоф Босак. Вось, і вось гэтая другая частка проста была ў шоку. Вось, нават было бачна па рэакцыі Крыштофа Босака і іншых палітыкаў вось гэтага нацыянальнага руху нарадовага, што ім гэта вельмі моцна не падабаецца. Бо вось менавіта гэтай частцы канфедэрацыі нашмат бліжэй менавіта да права і справядлівасці. Ну, Крыштоф Босак быў у прамым эфіры ці ў запісе на канале Зеро. Яго пыталі пра вось гэтую сустрэчу, і было бачна, наколькі ён разгублены, не разумее, як на гэта рэагаваць, адказваць і ўсё такое. Ён не ведаў, што адбываецца ўвогуле, яго не папярэдзілі таксама. Гэта ўвогуле была вось нейкая такая сітуацыя абсолютна спантанная. Сярод каментатараў, прыхільнікаў, напрыклад, Рафала Часкоўскага, вось у тым жа твітары учора была бачна эйфарыя. Так можна сказаць, бо яны прынялі гэта як такую, прынамсі, нават калі не адкрытую, але ўсё ж такі падтрымку. Кароткі вынік. Мы даволі моцна раскрытыкавалі Рафала Часкоўскага за дэбаты з Наўродскім. Ці можна сказаць, што вось гэтым эфірам Рафал Часкоўскі павярнуў сабе форму і фаварытызм у другім туры? Я пакуль быў бы вельмі асцярожны з ацэнкамі, ці ён ізноў стаўся галоўным фаварытам. Не. Але ўвогуле вось гэтыя дзве размовы, увогуле тое, што адбываецца, пачынаючы з чацвера, так, вось калі была размова з Наўродскім, пасля дэбаты, пасля размовы з Часкоўскім, а сёння будуць два вялікія маршы, што вось гэта ўсё разам можа стацца геймчейнджерам. У які бок? Паглядзім пасля выходных. Калі з'явяцца нейкія, прынамсі, даследавання. Дарэчы, вось я, уласна, пасля нашага запісу і збіраюся на маршы, зраблю, спадзяюся, рэпартаж. А напрыканцы хачу запрасіць вас, нашых глядачы-глядачкі, на два эфіры. Гэта серада, 19 гадзін, наш стандартны падкаст ідзе, у прамым эфіры, дзе мы будзем размаўляць пра шансы кандыдатаў на другі тур. І выбарчы вечар 1 чэрвеня 20:00, 2 гадзіны, разам пабачым новага прэзідэнта Польшчы па выніках экзіт-полаў. І 29 траўня і адсвяткуем, зразумела, таксама. І 29 траўня, чацвер, 19:30 у Варшаве афлайн-сустрэча. Спасылка будзе у апісанні пад гэтым відэа. Запісвайцеся, ладзім разам са школай «Польскі на так».
абмеркаванне польскай палітыкі на польскай мове перад другім турам. Так, і дзякуй вялікі, што вы нас паглядзелі. Падпісвайцеся, стаўце лайкі, як заўсёды, і не забывайцеся, калі ласка, падтрымліваць нас, бо мы існуем дзякуючы вашай падтрымцы і падтрымцы нашых дарагіх партнёраў. Дзякуй. Дзякуй. Гэта быў падкаст зроблена ў Польшчы. Да сустрэчы.